Ну что, Варшава — город, який дакладна можа здзівіць. Блин, нават мяне. День. Да, кайфовы. День насычаны. Я нават дам гэтаму гораду яшчэ адзін шанец. Блін, я бы такі дзень яшчэ перажыў бы абавязкова. Вы ж не бачылі яшчэ нічога. Трэба вам нагадаць, што гэта Мікіта Бялевіч, гэта Ліза Ветрава, гэта Бузь, Беларусь, Перазагрузка. І сёння мы ў горадзе Варшава ўжо цэлы дзень адхадзілі. А ты хутчэй глядзі спачатку. Палац Сапегаў, да? Так. А шо тут? Тут Варшава, якая сустрэла нас вельмі сонечна. Я падрыхтавалася, як бачыш, у сонечных акулярах. Можа, так веселей будзе, да? Ну, табе так, а мне дакладна не. Таму верні, калі ласка, акуляры і давай крышачку пра Сапегаў. Дзінькую. Палац Сапегаў, ён быў пабудаваны на пачатку 18-га стагоддзя. Што цікава, палац Сапегаў таксама ёсць у Ружанах. Mm-hmm. Сапегі — гэта вялікі магнацкі род шляхецкі, які быў вось на тэрыторыі ВКЛ. Падчас паўстання ў 1831 годзе тут яшчэ мясціліся казармы, таму ось так Сапегі дапамагалі паўстанню. Ёсць адчуванне, што над Сапегамі, над сям'ёй Сапегаў нейкая вось праклён, таму што іх палацы, што ў Ружанах, што тут увесь час на ней рэстаўрацыі і рэканструкцыі. Так, але я хачу заўважыць, што гэта добры прыклад таго, як захоўваецца спадчына, таму што зараз у гэтым палацы мясціцца школа. Ён не проста так стаіць закінуты, ён паступова рэстаўруецца, і тут школа, тут вучацца дзеці, таму вось так, ну, пераасэнсаванне спадчыны, і зараз у такім месцы сілы вучацца дзеці. А я думаю, што мне так некамфортна, а это школьны вайб просто. Пойдём кавы выпьем. Я ведаю, як дакладна падняць настрой 100 бальны. Вось варыянцік кава. І не проста кава, а у беларускай кавярні. А тут мне ўжо і акуляры не спатрэбяцца, ведаеш? Прывітанне. Мікіта. Еўген. Ліза. Вельмі прыемна. Нам таксама. Мы да вас завіталі ў госці папіць кавы, узяць падняць настрой. Падняць настрой і запытаць, як вам тут? Калі ласка, вам каву з малаком, без малака зрабіць? Я буду амерыкана з сабой. А я буду капучына з сабой. Вось нам цікава асноўнае, вось як з беларусы прыходзяць, глядзяць, прыязджаюць. Беларусаў вельмі шмат прыходзяць. І, шчыра кажучы, спадзяваўся, што кавярня будзе больш для палякаў. Хацелася паказаць палякам там нашы некія булачкі і гарэшкі, але беларусаў рэальна шмат. Нават у гэтым доме жыве некалькі сем'яў, яны прыходзяць, тут пазнаёміліся паміж сабой і прыходзяць на каву амаль кожны дзень. Ну, дарэчы, вось гэта месца вельмі добра спрыяе таму, што людзі пачынаюць цікавіцца беларускай мовай. Mm-hmm. Прыходзіць рускамоўны чалавек, студэнт там ці студэнтка, яны пачынаюць па-расійску размаўляць, калі ім адказваеш па-беларуску, то яны ўцягваюцца, ім падабаецца, mm-hmm. і ўжо наступны раз чалавек прыходзіць, кажа: «Добры дзень, калі ласка, дзякуй». І так, гэта, ну, гэта класна. Ўсё, дзякуй шчыра. Шчыра дзякуй вам. На здароўе, да пабачэння. Ну, вось так ужо трошачкі лепей. Хацеў сказаць, і неба не такое шэрае, а ў цябе ў кулярах вообще круто павінна быць. Фіялетавае. Так, але я ў Варшаве другі раз. І вось другі раз такое надвор'е. Тут не кожны раз так, бывае лепш. Безумоўна, гэтая частка горада мне падабаецца трошачкі больш. А я ж адно слова для сябе выбіраў. Ёсць пытанні да Варшавы. Усё роўна, чаму яна больш шэрая, чым... Я з Вільні кажу, што Варшава шэры горад. Гэта проста на дні такія трапілася. Карацей, Ліза, я разумею, што ты вось любіш всякія гістарычныя цікавыя штукі, таму я як прыдумаў. Глядзі, вось зараз дзень, пока Сонейка, пока как-то светлач на вуліцы, спакойна, людзей мала, мы з тобой паходзім, паглядзім гістарычныя розныя прыкольчыкі, вось старувка, вось гэта ўсё, оно такая прям Европа, но толькі зойдзе сонца. Пачнецца іншы. Мне ёсць план. Я пакажу табе ту Варшаву, якую я люблю.
Ліза, все таки ёсць ось у гэтай вось старувцы, у гэтым цэнтры старым кайф свой. Такога вось не хапае там у Вільні, у Менску. Я з табой, па-першае, не згодна, а па-другое, мне гэта нагадвае чымсьці плошчу ў Львове цэнтральную. Менавіта вось гэтымі вузенькімі домікамі, mm-hmm. такой вось застройчкай. І яшчэ мне гэта нагадвае чымсьці, ведаеш казку Кайгерда, да, снежная да, да, піпернікавыя домікі вот эти. Так, так, так. Вось, таму, ну, да. Не, вот сапраўды мне вельмі падабаецца вось гэты краявід, адчуванне, што тут можна прям да, што-то карету пусціць. Mm-hmm. Коні, каскі, людзі, все такое прям, о, мадам, мы в Европе в 17-м стагодзе, только без вот этих всех там бруда, клещей і все остатнего, чистенькое. Але я вось на гэтай плошчы ведаеш упершыню, але вось адчуванне, што я тут ўжо была. Она сабснілася тобі. Да, адчуванне, што я тут ўжо была, таму што я была ў падобных застройках. Ведаеш, што яшчэ, вось ты тут быццам бы кажаш, што ты тут была, а ведаеш, каго тут ніколі не было? Таго. Адама Міцкевіча. Але музеі яму музей тут ёсць. Я ж кажу, Адам Міцкевіч пераследуе беларусаў паўсюль. Таму звяртайце ўвагу на шыльдачкі Адама Міцкевіча ў іншых гарадах. Ці мы пераследуем Адама Міцкевіча? Ці мы пераследуем? Пытанне. Блін, ну прыгожа? Прыгожа. Ты задаволена? Холадна, Мікіта. Не, так да, я згодна, прыгожа. А гэта галоўная плошча. Ну, походу, галоўная, да. Яна вялікая, людзей шмат і прыгожая. Значыць, можна назваць яе галоўнай. Ліз, вось я ведаю, што табе павінна спадабацца вось гэта месца, таму што ты можаш падумаць, што гэта проста за нашай спіной, да, нейкі палац прэзідэнцкі. Тут былі радзівілы, жылі, пілі і елі. Верагодна, я не зусім здзіўленая таму, што я цябе, можа, нават здзіўлю сваімі ведамі пра гэты палац. Ён быў пабудаваны ў 1643 годзе, і ў гэтага палаца вельмі цікавая гісторыя, таму што за 30 гадоў ён змяніў трох уладальнікаў. Mm-hmm. І толькі ў 1673 годзе ён прыйшоў да нясвіжскай лініі роду Радзівілаў. Таму атрымліваецца, што да маіх землякоў. І вось тут тусілі Радзівілы, яны тут знатныя балы і вяселлі розныя свае рабілі. Так можна вы таксама можаш прэтэндаваць туды на палац. Можам папросімся, скажам, мы сваі, мы тут, ну, мы я літаральна. Я не свіжу, можа там мае пацаны, я чыста забраць там адну рэч, мы они уезжалі, забылі. Я так чыстенька так оп-оп-оп. А яшчэ прыкол хочаш? Давай. Помнік? Да. Распавесці. Ну расскажы. Расказывай про коня и вершника и все твои любимые вот эти истории. Так, Юзеф Панятоўскі, ён быў вельмі важным чалавекам у Рэчы Паспалітай, ага. Але у нас у беларускай гісторыі пра яго ведаеш типа крышачку не дагаворвай, тому я зараз вам пра яго распавяду. І мне. І табе, безумоўна. Мы таксама не дагаварылі пра Панятоўскага. Ён быў паплечнікам Касцюшкі. Ага, ведаю. А таксама быў маршалам Наполеона. Ого. А што торта? Торта, так, Мікіта, торта, Бонапарта Наполеона, што ще раз доказує, що на білоруських землях до Наполеона Бонапарта ставилися добре, його там mm-hmm. чекали, і він там був як визволенець. Mm-hmm. Але у нашій історії зараз ми вивчаємо крішечку по-іншому, тому ось я вам розповідаю з пункту глядження Речі Посполітої, у якої раніше території нашої країни була. Тому вельмі цанілі. Але пасля паўстання 1831 году гэты помнік закінулі, і 10 гадоў ён ляжаў забыты. Дзе? Дзесьці ў Беларусі, потым яго паставілі ў Гомелі, у парку, і ён быў там такой паштоўкай для фотаздымкаў. Тады якраз людзі пачалі цікавіцца фотаздымкамі. Інста з'явілася? Да, да, ў 19-м стагоддзі інста, усё як трэба. Што цікава, потым, пасля 1921 году, калі скончылася савецка-польская вайна, гэты помнік вярнулі сюды і вось усталявалі на такой галоўнай плошчы, плошча называецца Пілсудскаму, і вось ён тут стаіць. Таму, калі беларусы праходзяць паміж гэтага помніка, памятайце, што калісьці ён быў у Гомелі, у Беларусі. Карцей, вот калі так. Пілсудскі смог прыскакаць з Гомеля сюды, то это можа... Панятоўскі, плошча Пілсудскага. Панятоўскі смог прыскакаць, то можа і мы так сейчас так, оп, чуть-чуть, і паскачам. Нормально справімся? Добра, да я думаю, што так. Паскакалі лепш возенкі.
У парк? У парк. Погуляем. Правда, ведаешь, коли отстамляешься от нейкой вот этой всей метусни, беготни, вот этой всей варшавского движа по проспектах, что там вносится, день добрый, бобер, все справа, ты вот приезжаешь в парк, просто робишь такое. И так, нам тут еще повольней. Вот так. Не, ну, парк, сапраўды, уражвае. Гэтае месца ў Варшаве мне дакладна вельмі падабаецца. І я чытала, што парк вось гэтай Лазэнкі, яго называюць самым шчаслівым. Так, конечно, прыйдзі на мой твар. Вось, і я думаю, дзе тут схаванае гэтае шчасце, да, за якім усе прыходзяць. А яно ж в дробязях. Вось, типа, вавёрачка прабеглась, вон людзі спакойныя ходзяць, там маці з дзецьмі ў вазочках, да? А летам уяўляеш, тут жа яшчэ зелень. Так. І ўсё, і ён агромністы, типа, там дрэвы, там палацы, дарэчы, я цім палац пакажу прыкольны. Вось, і кайфова. Размаляецца. Вось, все, вот тут, конечно. Подобается тебе. Все, я застаюсь, Микита. Ну да. А, слухай, штось ты нагадываешь этот палац с этого боку, так? Я веду, что. Мне подается, мы уже были побач с таким палацем. И тут должен быть флешбэк, видишь, как Севен здесь. І все. Так. І выпуск з «Жа, мы…» Славлі. Я як заклинання прикажу. «Жа, мы, славлі». У Беларусі у Жамыслаўлі ёсць яго брат-блізнюк. Гэта добры прыклад, на маю думку, таго, як варта клапаціцца пра сваю спадчыну і як мы, беларусы, трошачкі не ўмеем гэта рабіць альбо робім дзесьці недастаткова. Слухай, трэба прызнаць, што вот этого брата-блізнюка занесла далекавата, таму што это всё-такі Варшавы парк, да, цэнтральны, а Жамыслаўль – это… У свой час Жамыслаўль таксама быў. Жамыслаўль. Я спадзяюся, што аднойчы ў Жамыслаўлі будзе не горш. Я думаю, так. Абнавіць, падштукатурыць. Я табе кажу, мы яшчэ прыедзем у Жамыслаўлі в абнаўлённы. Хочацца ў гэта верыць. Варшава, безумоўна, падрыхтавала для нас лепшае сваё надвор'е. Ну, добра, што мы ўже падышлі да месца, дзе будзем есці. Всё, пару метраў засталося. Гэты раён, дзе мы толькі што абедалі, ён яшчэ кайфовы вельмі з пункту гледжання сучаснасці беларускай. Бо акрамя таго, што тут можна з беларускім месцы паесці, можна прайсці два крокі літаральна зайсці ў моладзевы хаб беларускі, у якім там всякія канцэрцікі, выставы, тусоўкі, нетворкінг, каворкінг і ўсё астатняе. Да, было і будзе яшчэ абавязкова. І зусім недалёка тут таксама ёсць яшчэ фрі беларус-цэнтр, на якім таксама адбываюцца розныя мерапрыемствы, нетворкінг, таму будзеце ў раёне. Абавязкова завітайце туды, сюды, мы там што-то дапаможам вам знайсці гэтае месца, можа, ў апісанні. Таму, да, падтрымлівайце сучасны беларускі рух, калі вы знаходзіцеся па-за межамі вось там у Варшаве. Ну, гэта унікальнае такое беларускае скрыжаванне, і вуліца Навагрудская, і вуліца ў гонар Эмілії Плятар. Троху патлумачу, чаму Эмілія Плятар гэта таксама пра Беларусь. Акрамя таго, што яна ўдзельнічала ў паўстанні, яна жыла ў Віцебскай вобласці.
з 9 год пачынаючы яе мама развялася з татам, і яны з Вільні пераехалі ў Віцебск. І там цікавы яна выбор. Вельмі зацікавілася беларускім фальклорам, таму збірала розныя гісторыі, паданні, песні і сама танцавала беларускія народныя танцы. Таму яна была такая патрыётка Беларусі і вось беларуская фалькларыстка. Лідзе, гэта безумоўна ўсё вельмі цікава, але на гэтым гістарычная частка скончваецца і пачынаецца нешта зусім іншае. Як ты можаш заўважыць, стала цёмна, а значыць, горад засынае, пачынаецца беларуская культурная тусовачка. Я сейчас аформлю нам. На новагрудскую машынку едзем тусавацца. Для мяне Варшава – это адчуванне некай сталічнасці, менавіта што. Мне цікава, як вось ты это адчуваеш? Для мяне Варшава – гэта адчуванне спешкі. Тут усе кудысьці бягуць, і мне гэта не падабаецца. Мне больш падабаецца спакойны рытм жыцця. Па настрою вось Варшава не ідзе са мною адзін рытм, вось так. Слухай, можа я змагу злавіць рытм Варшавы, калі я тебе включу трючок? У мене ёсць прям плейліст для паездак па Варшаве на машыне. Ну для мяне это вось это вечерняя Варшава, она вось такая для мяне. Да? Да. Ну трывожная. Трывожная Варшава вечаровая. Карацей, дзённая Варшава і ночная, калі я правільна ўжываю слова, гэта зусім розныя рэчы. Вось, як я заўважыў, у дзень это такі типа, ну, гарадзец, всё там людзі працуюць, людзі носяцца, заторы, а ў вечары у горадзе я шмат не бываў, але вось у месцах, у якім мы зараз з сабой наведаем, быў. І вельмі хачу, каб ты вось можа зацініла вось гэтую атмасферу, гэты вайб, гэта беларуская маладая культурная дзвіжуха, тусоўка ў Варшаве. Мне прям Мінск часам моцна флэш бачыць. Ну ты інтрыгуеш мяне. Всё, это, короче, Барбер Стэйшн, там зараз разгон уже, напэўна, пачаліся, таму ціхненька. Ось, ну забавна, весела, смешна. Мне толькі крыху не хапіла, каб па-беларуску было пабольш. Але, як сказалі хлопцы, яны яшчэ на дарозе, яны ідуць да гэтага. Так, так, згодная. Як ты? Слухай, ну я ніколі не была ў такім фармаце. Для мяне было гэта крышачку незвычайна, але я думаю, што хлопцы вельмі файна трымаліся. Былі сапраўды годныя жарты, якія зайшлі, і гэта файна. І тое, што гэта ўсё па наіцію ўжывую, то гэта, канечна, вельмі ўражвае. Жывая рэакція, канечна, так, яны да. Малайцы, гэта бясспрэчна. Самае кайфовае, што гэта ёсць, што гэта робіць беларусы, імкнуцца рабіць гэта па-беларуску, і ну, радасна мне ад гэтага. І я хачу яшчэ, Ліза, каб ты зараз пайшла і з імі, з рэбятамі, можа, крыху паразмаўляла пра ўсё гэта. Я табе скажу, я не пайду, таму што я ўсё ж з комікамі з гэтым размаўляў, цэлы выпуск відос атрымалася, можаце паглядзець на канале Пан Стэндап, дзесьці як я з комікамі размаўляў. А зараз, Ліза, твая чарга. А я пасіжу падшыць. Дамовіліся. Ну што, Максім, распавядзі мне, калі ласка, як ты дакаціўся да жыцця такога? Ну, як? Як і многія беларусы іншыя. Вось я жыў у Кіеву, потым вайна, і вось ўжо амаль год у Варшаве жыву і выступаю. А табе ўвогуле па адчуваннях як? Ты напітваешся энергіяй? Ну, час ад часу па-рознаму. Ну, вось сёння так, напітаўся. Бо сёння так, слухалі, гэта мінімум, які неабходны. Слухалі, калі яшчэ смяяліся недзе, то гэта ўвогуле ўсё супер. Бываюць людзі, якія проста прыйшлі папіць піва. І проста яны сядзяць, нешта размаўляць паміж сабой, і ты такі, эй!
тут смешно. Зверніться на нас. Ми тут. Ну. У мене таке ось питання ще на конт білоруської мови. Угу. Ось учора на розгонах її було не шмат, але я ходила до вас на стендап, коли ви приїжджали у Вільню, і ви там цілком по-білоруську жартували. Ну так, коли б ти побачила мене 30 жнівня, коли я перший раз виступав по-білоруську, це було «Тебе, тебе, собі, собі». Ось, а зараз, ну, стендап, дик увогалі, я можу зараз і півгодини виступати. Ну, з розгонами трохи тяжіше, але я сподіваюся, що це буде змінятися. Слухай, ну я просто ось зауважаю те, що вам кришечку складано за те, що ви... Не кришечку. Ну, скажем, что крышечку, что вы у повседневности не размовляете по-белоруску. Я думаю, что еще трошечки. Ну, и так, разгоны три, так само. Треба, ты культурно не их подтягивался, читал книги по-белоруску, музыку чув по-белоруску и размовлял с иншими по-белоруску. Ну, это марафон, не спринт, сама разумеешь. Да. Тому это изменяется. Ну, я сам на... ну, бачу зміни у ліпший бок. Тому я сподіваюся, що праз год, коли ми зустрінемося тут у Берстейшн, о, я буду іншим чоловіком. Ну, домовилися, так і зроблю. Добре. Давай. Все, дякую тебе великий і дякую за те, що ви робите. І для наших глядачів, коли ви будете за межу, приїжджаєте або з Білорусі, або, може, ви тут живете, то обов'язково поглядіть, у яким місті, коли буде пан стендап, щоб до їх завітати, бо це того варто. О, дякую великий, дякую, що приходиш так само. Да. Слухай, ну кайфово. Ну, це ще не кінець. Зараз наступна кропочка, все оформлю. Next station. Карма. Подобається Варшава, да? Блін, да, мені подобається Варшава. І при тому, що не з першого разу. Я не одразу це зрозумів. У мене ось я на Варшаві. А який ти тут раз? Не ведаю, типа 96, не ладно, нет. Ось сапраўды атрымалася так, что некая беларуская вот эта культурная движуха. О, мы едем праз, Мікіт, прабач, мы едем праз туннель, белый туннель, белый туннель. Плиточкой обкладзены, як быцам бы у прыбіральні. Вот это прикольное они придумали. Вельмі назіральна, Ліза, дякуй. Слухай, а вось так, Ліза, а вось зараз это трек, які... Ось я впевнений, що ти, хоча що ти не чула його, і більша частка глядачів його не чула. Но он движовый. Не тихо, гучно, не гулко, звонко. Насамрэч, ёсць адно месца, якое я вельмі сапраўды хацела наведаць у Варшаве. Гэта месца, якое я вельмі палюбіла ў Менску. Карма. Так, гэта карма. Я, можа, таму так і палюбіў Варшаву, таму што я знайшоў у Варшаве для сябе тое, што я любіў у Менску і не змог знайсці ў Вільні. Гэта вось такія камуніці дзвіжовыя, вось як у Менску гэта былі там лоу-фай, карма, корпус, ОК-16 і падобныя. Вось у Вільні я такога не шмат бачыў, а ў Варшаве, сапраўды, ў Варшаве ёсць варшавская карма, і вось Бірстэйшн, і ўсе гэтыя АБФ, ЗБЦ, моладзевы блок, ці АБФ, по-моему, няма. Карацей, вось тут ёсць вось гэта дзвіжуха, якую я палюбіў у Менску і зараз прыїжджаю за ёю ў Варшаву. Глядзі, знаёмыя твары, знаёмыя пыскі, гэта ж вавёрчык. Вавёрчык. Вось глядзіце. Там, дзе вавёрчык, там круто. Давірайце вавёрчык. Бо вось вавёрчык, вось легендарны бар карма беларускі ў Варшаве. Ну, кайф? Вау! Прикольно. Да, кайфова. Вось і ён, легендарны бар кармы. Я познайомілася ўпершыню з кармай у Менску, і я быў у захапленні, гэта такая бясконцая камуніці, тусоўка, дзвіжуха, маладых, крэатыўных, кайфовых ребят,
там татушкі, музыка, техна, гісторыі, всякае рознае астатняе. І калі я прыехаў у Варшаўску, я думаў, типа, спачатку я такой, што-то дзіўна, шмат людзей вельмі, што-то сі адбываецца такое, я так, ну, некомфортна. А потым раз, два, три, познаёмся с адним, с іншым, с третім, і ты заходзіш в такое, типа, в этом бесконце движ у когось дома, і ты такой, хеллоу, здорово, привет, що, як справи, як вас, короче, і ўсё, хавка, уся хавка, уся ежа павехана. Блін, гэта цікава, таму што я ў Менск, у Скармы таксама ўпершыню пазнаёмілася ў Менску, і для мяне гэта было такое месца дастаткова атмасфернае, мне падабалася туды прыходзіць, і яно было вялікае, тут зусім маленькае. Для мяне Карма асноўная, гэта пра камуніці, проста пра тусоўку людзей, якія чымсьці адным рухаюцца, і гэта ўсё такая культурная, менавіта нейкая мастацкая камьюніці, хтосьці б'є татухі, хтосьці піша музыку, хтосьці штосьці грае, малюе, піша, я не ведаю, здымае, і гэта ўсё ўвесь час нейкі абмен досвідам, якія-то калабарацыі, праекты. Таму калі вы будзеце ў Варшаве, і вам захочацца выскакувацца з кімсьці паразмаўляць, закалабіцца, зрабіць, пазнаёміцца, вот панюхаць гэтага света мастацка-культурніцка-андэграўнднага, вы ведаеце, куды ехаць. І ежа смачная. За што я яшчэ закахаўся вось у мінскую Карму, калі першы раз прыйшоў? Веганская ежа. Смачная, кайфовая ежа і ўся па вегану. Хот-догі, сэндвічы. Я хадзіў туды проста пахаваць часам. І вось тут, у варшавскай Карме таксама смачная, класная веганская ежа. Я хачу, каб ты пакаштавала. І вось... І параўнала з мінскай? Не надо ні з чым параўноваць, проста трэба кайфаваць. Добра, зараз. З канца рашыла. Адчуй, прашу ўсе моманты. Я сейчас гляжу, что Лиза вельми активно жуе. Вот так я и раблю со своих сябров и близких веганом. Плюс один. Ну, ведаешь, веганом я на урасте стану, але ежа сапраўды тут смачная. Ежа – это выдатно. Таму смачна есці табе, Ліза. Дзякуй. І смачна есці вам, калі вы перед сваімі экранамі зараз штосьці ядзіце, асабліва калі веганскае. І смачна есці табе. Ну шо, Лізі, як тобі Карма варшаўскую першы раз? Ну, гэта штосьці незвычайна, я да такога не звыкла, але безумоўна ўражвае. А яно павінна быць незвычайным, гэта вось андэграўнд. Табе падабаецца? Так, мне спадабалася, кай. Все, я спакойна спаць магу цяпер. Ну, то, што андэграўнд, гэта дакладна, ў прамым сэнсі гэтага слову. А цяпер мы знізу падымаемся вверх. Амаль як сацыяльная лесніца. Ублі. Пішлі. Вось для мяне Варшава зараз пераездам стала типа новым Мінскам, можна так сказаць. Я езджу з Вільню ў Варшаву на нейкі двіж. І я вельмі хацеў падзяліцца з табой гэтым маім пачуццём і з вамі. І спадзяюся, што атрымалася. Атрымалася? Атрымалася. Я табе скажу так, што я больш адказвала за такую гістарычную частку Варшавы, так? І я яе, не гледзячы на тое, што мне супер падабаецца, што зараз у сучаснасці тут робіцца новая гісторыя, якая звязана з Беларусю, маё сэрца назаўжды застанецца з гістарычнай часткай Варшавы. Ну, так от, 60 на 40. Так у гэтым кайф, бачыш, Варшава, она настолько розная, што можна знайсці. Штосьці гістарычнае для адных людзей, штосьці сучаснае, культурнае, двіжовае для іншых. І кожны можа знайсці штосьці для сябе. І нават мы з табой, мы розныя, і знайшлі кожны сваю Варшаву. Розныя. Мы розныя. Ну, а з вамі былі Ліза Ветрава, Мікіта Бялевіч. Нагадаю, што вы на канале Годна, гэта Бусь Беларусь, мы былі ў Варшаве. Не забывайце напісаць каментарыі, гэта супер дапаможа нашым відэа. Ну і нагадваю, што ў нас ёсць Патрэон, не забывайце туды данаціць. А мы паехалі далей. Да. Глядзіце нас далей. І мы вас любім.